отключения гарачай воды пачаліся у могілёве сённяшняго дня и по 31 мая гараая водозабеспячне адсутнічае у районе вулиц грышинна 30 год перамоги до да професійнага лицейнумар один бяінска вокзальная актюдынская курака леннинской піянерской, піянерской першамайской проспекте міу і у микрорайоне юбилейны наступная по отключении микрорайы ямницкий мир один мир два спадардорожник казміка и рабочий поселок тот гарачай воды не будет с 15 по 28 червеня далей с четвертом по 17 ліпеня адключаць раён з-за дняруя саломінку з 1га па 12 жніўня. У магілёўскіх те пласетках паведамілі першыя гидраўлічныя спыты те пласетак павышаным ціскам будуць праводзіцца з 18 па 20 мая і з 28 по 29 мая. Гэта можа прывесці да порываў трубопроводду, размылу грунту, прасяданні пакрыцця прайжачасткі выхаду воды. Маілюшан просіць паведамля пра падобнае здарэнне ў дысппетчарскую службу па телефонах, якія вы бачыце на сваіх экранах.